Припинок. Rest або автотранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Трамтехніка. Припинок. Трамтехніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Будаўнічыя. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 21. Припинок. Будаўнічыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Інтертранс. Припинок. Інтертранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вуліца Працоўная. Припинок. Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Слаўнафта. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рапсава. Припинок. Лейтенанта Рапсава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Цэнтр бяспекі МНС. Припинок. Цэнтр бяспекі МНС. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Транспартная. Припинок. Транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аэродромная. Припинок. Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Брэскіх дывізій. Припинок. Брэскіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Маставая. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Міцкевіча. Припинок. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Савецкая. Припинок. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Завод газаапарат. Канцавы припинок. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газаапарат. Канцавы припинок.